У 2016 годзе на базе тэатральнай студыі Ірыны Пушкаровай быў створаны сямейны інклюзіў-тэатр І. 5 гадоў сярод студыйцаў працуюць дзеці з аўтызмам, навучаюцца харэаграфіі, пластыцы, вакалу, акцёрскай гульні, гутараць адно з адным. Театр наш организовался 5 лет тому назад из студии, из первого спектакля, который мы ставили, из первых 4 детей, которые пришли к нам заниматься, ну или даже, можно сказать, на реабилитацию. Это были первые дети с диагнозом аутизм. И тогда мы то, что смогли им дать, это наше тепло, это наша отзывчивость, это наше какое-то доброе отношение и свой профессионализм как педагогов, режиссеров, хореографов, то есть именно не как психологов, вот как обычных людей. Сёння Ірына Пушкарова разам з акцёрам тэатра і кіно, рэжысёрам Геннадзем Фаміным працуюць над спектаклем «Агонь і лёд», у якім задзейнічаны 3D-дэкарацыі. Але перад выхадам на сцэну артыстам трэба адрэпеціраваць кожную дэталь без іх, каб перадаць глыбокую ідэю пазбаўлення рамак і масак у жыцці, закладзеныя ў сюжэце пра сапраўднага майстра. У каждого художника, кроме больших каких-то произведений, значимых в его карьере, есть еще и очень-очень много работ, на которых он учился, которые, может быть, хотели бы быть теми самыми, но у них не получилось, они не выбились в это звездное небо. Да? И мы вот те самые маленькие кусочки, маленькие мысли, которые витают постоянно вокруг творческих людей. Як і сам спектакль, музыка для яго нарадзілася падчас імправізацыі таленавітых музыкантаў. Клавішы, скрыпка, флейта, віяланчэль, ударныя аб'яднаны ў чароўны квінтэт, які суправаджае тэму кожнага героя. В основном спектакль, он чем интересен, как нам кажется, очень живой процесс, и повторений практически не бывает. Мы понимаем, что есть тема, и дальше мы живем вместе с персонажем, и все, что с ним происходит, мы стараемся отразить в звуке. Гэта 8-й спектакль сямейнага інклюзіў-тэатр І, які быў адлюстраваны ў відэафармаце з удзелам артыстаў Вялікага тэатра Беларусі Юрыя Кавалёва і Марыны Вежнавец. А цяпер іх і ўсіх удзельнікаў пастаноўкі, безумоўна, можна будзе не раз убачыць на розных пляцоўках горада і рэспублікі.